Доброго дня, шановному панству. Знову радий вітати на Літоўскім легіёне. Сьогодні у нас в гостях лінгвіст, дослідчик літоўської мови, магістрант Варшавського університету Ян Олександрович Ліс. Доброго дня. Добрый день. Добрый день. Сённяшнюю размову мы павядзем як прадстаўнікі двух інтэлектуальных плыняў, якія магчыма адрозніць, задаўшы пытанне, якую Літву магчыма паспрабаваць адрадзіць, прынамсі на частцы земляў сучаснай Беларусі. Першая плынь, прадстаўніком якой з'яўляецца госць літоўскага легіёну, спрабуе, прынамсі хоча спрабаваць адрадзіць балцка-язычніцкую Літву. Плынь, прадстаўніком якой з'яўляюся я, мы робім стаўку на каталіцка-панскую Літву, то бок заснаваную на шляхецкай культуры і прыналежнасці да лацінскай Еўропы. І першае, аб чым мы паразмаўляем, аб балтыйскай ідэнтычнасці на землях сучаснай Беларусі, як пан Ян гэта бачыць і як ён уяўляе гэта магчыма. Пану слова. Так, ну, гаворачы пра балцкую ідэнтычнасць у Беларусі, трэба абавязкова пазначыць, што яе гісторыя не ўпіраецца там у 90-е гады. Яна з'яўлялася, ну, прынамсі, ў продкавай форме значна раней, то бок гэта можна в пэўным сэнсе адлічваць ад дзейнасці такого жамойцкага шляхціча Дона Сільвестрайтіса, які праз свае выданні польскамоўныя звяртаўся да шляхты, як бы Вялікае княства літоўскага, да шляхты літоўскай і каталіцкай, з тым як бы пасылам, што ім трэба было, ну, пэўным сэнсе павяртацца да сваіх каранёў, прынамсі ў сэнсе такім сімвалічным, а яшчэ лепш, ну, вывучаць як бы мову, культуру і ўсё ж такі далучацца да там, ну, агульна такого літоўскага нацыянальнага руху, які не быў тады вось такі вузкі, ён разумеўся шырако, і у яго былі свае прыхільнікі, у тым ліку і сярод мінскай такой каталіцкай шляхты. Вось, і ён разумеў гэтыя межы гэтай вось Літвы дастаткова шырока, ну, адносна таго, як мы бачым, якую візію мы бачым ужо у такім сфармаваным літоўскім руху, напрыклад, Пятрас Клімас, там, ну, гэта у пэўным сэнсе ўжо пазней ўсё упіралася плюс-мінус граніцы 1920 года і дамовы Савецкай Расіі, то бок такая абмежаваная была перспектыва. Вось, і у пэўным сэнсе ён звяртаўся і да жыхароў, так скажем, сённяшніх ужо беларускіх тэрыторый. Таксама адным з такіх тэарэтыкаў быў Йонас Шлюпас, які звяртаў увагу на там яцвязкі субстрат, там латгальскі на тэрыторыі Беларусі. Ён быў такім тэарэтыкам балцкага адзінства, можна сказаць, панбалцкай такой дзяржавы. Ну, але гэта не мела шырокай такой, можна сказаць, ніякай падтрымкі сярадовішча, скажем, беларускага нацыянальнага руху, то бок гэта там прыхільнікі гэтай плыні, груба кажучы, гэта там, ну, лічаныя людзі на той момант. Другім такім штуршком уже, власна, з умоўна беларускага боку стала цэнтр этнакасмалогіі Крылля, які ўзнік у 90-е гады, створаны Тодорам Кушкуревічам і Сергеем Санько, да якога пазней далучылася ўжо маладая фракцыя ў выглядзе там всім сумна вядомага Алексея Дермана і Алеся Мікуса. І яны на той момант сфармавалі такую моладзевую фракцыю Цэнтра этнакасмалогіі, стварылі сайт з назвай Кігарук, дзе стваралі такі, ну, ужо больш такія прыстасаваныя да беларускіх рэаліяў падставы гэтай балцкай ідэнтычнасці, сыходзячы з ідэі крыўі. То бок яны развівалі ў пэўным сэнсе ідэю Вацлава Ластоўскага, развівалі яе, безумоўна, ў балцкім кірунку, выкарыстоўваючы даследаванні, якія з'явіліся ў 70-е гады 20-го стагоддзя, аб значным уплыве балцкага субстрату на фармаванне гэтых протабеларускіх плямёнаў. Гэта, ўласна, і тады было іх такім
нововвядзеннем, можна сказаць, бо яны разглядалі не толькі класічна такія балтскія племёны, як Літва, яцвягі, там латгалы, скажем, дняпроўскія балты, але і фактычна як частку балтскай культуры разглядалі вось гэтыя протабеларускія племёны, там радзімічаў, крывічоў, драгавічоў. Прынамсі на іх раннім этапе яны іх разглядалі як частку такой культуры, скажем, балтскай. І вось такія суто падставы гэтай ідэі прынцыпу выкладзены вось такім альманаху, які называецца Друвіс. Ён даступны ў інтэрнэце, таксама ў версіі PDF. Вось гэта выдадзены ў 2005 годзе. Ён такі дастаткова грубы. Там вельмі шмат такой інфармацыі пра этнагенез крывічоў, пра роль. Прабачэнне выдадзены па-беларуску ці па-літоўску? Так, па-беларуску, безумоўна. Там прадмовы напісаны па-літоўску, па-латышку, але, конечно, весь тэкст ён па-беларуску. Вось Друвіс, гэта слова з прускай мовы, яно азначае вера. Вось. Прынцыпу гэта было такім апагеем, гэта альманах на той момант гэтай ідэі. Вось гэта такі вот быў стейтмент, як бы, катэхізм такі, можна сказаць. Выйшло там 3 нумары, вось, напрыклад, другі нумар выйшаў у 2008 годзе. Ён быў прыурочаны да тысячагоддзя першай згадкі Літвы ў пісьмовых крыніцах. Безумоўна, ведаеце, пра што ідзе мова. То бок, в прынцыпу, гэта быў такі, на той момант такі інтэлектуальны ўнёсак у агульнабеларускі дыскурс. Ён, канешне, застаўся, скажем так, на абочыне. Ён не стаў як бы таким чымсьці агульнанацыянальным, хаця ў сэнсе, скажем, свядомай часткі грамадства, то бок такая субкультура, можна сказаць. Вось. Але тым не менш паўплываў так ці інакш на беларускі дыскурс. Хаця, безумоўна, гэты ўплыў быў не такі, на які разлічвалі аўтары гэтага альманаху. Пазней з'явіўся праект Свайк Сталіся Вільпуса, таксама вядомы сваім інтэрнэт-сайтам, таксама выдаваліся такія часопісы. Вось. І ўжо пазней такая новая генерацыя, там прадстаўленая, скажем, каналам Крівіс у Тэлеграме і падобнага зместу каналамі. І як бы тут можна прасочыць, што эта ідэя, яна на працягу часу змянялася, і туды дадаваліся як бы новыя элементы, нейкія там адкідаліся. Напрыклад, роля вось літоўскага дыскурсу, яна в прынцыпу падала з-за таго, што яна і в самой Літве як бы в пэўным сэнсе дэградавала. Вось Алесь Белы вспамінаў пра Рамуву, вось рамувоўскі вектор такі. Гэта там в пэўным сэнсе было актуальна, так. Прашу прабачэння, трэба патлумачыць пра Рамуву нашым гледачам. Рамува – гэта такая арганізацыя рэлігійная, якая мела на мэце як бы аднаўленне, груба кажучы, літоўскага паганскага светапогляду і літоўскай рэлігіі паганскай, хрысціянскай, адпаведна. І яна пачыналася як гурток такі этнаграфічны, можна сказаць, гэта быў нават гурток такіх дысідэнтаў, якія займаліся этнаграфічнымі студыямі, там збіралі песні, фальклорныя матэрыялы, вось вясковых, па розных вёсках там ажыццяўлялі экспедыцыі, вось, і лакаматывам гэтага працэсу быў такі Йонас Тренкунас. І ўжо, адпаведна, у 90-х годах яны пачалі больш смела дзейнічаць, аб'ядноўвацца, там выбралі нават Крівіса, то бок Йонаса Тренкунаса як главу гэтай як бы рэлігійнай супольнасці. І часткова яны, канешне, ўзаемадзейнічалі з беларускімі прыхільнікамі, скажем, паганскага вектора, такого балтскага. І нават зайздросна часам пісалі ў сваіх часопісах, што вось у Беларусі ёсць там такія сур'ёзныя працы на тэму там балтскай ідэнтычнасці, што нам яшчэ да такога як бы далёка ў пэўным сэнсе. То бок былі такія з іх боку вельмі пазітыўныя ацэнкі. Але пасля смерці ўжо Йонаса Тренкунаса роля вот этого літоўскага фактора яна змяншалася, паколькі там не з'явілася такіх яскравых
лідараў і прадстаўнікоў такой філасофскай вектару, яны як бы ў пэўным сэнсе пачаўся працэс стагнацыі, як бы гэта і, скажем, беларускія ці крымскія, як яны себе называюць, да, прыхільнікі гэтай ідэі, яны пачалі жыць больш нейкім, ну, такім самастойным, скажем так, жыццём. І што яшчэ змянялася, гэта, безумоўна, візія гэтага праекту. То бок, калі на пачатку людзі, ну, там, скажем, Олесь Мікус і Алексей в свае часы, яны мелі такі, як бы, спадзяванні, што атрымаецца апанаваць вот эту агульнаграмадскую прастору аж да таго, што там, напрыклад, школа будзе вывучацца літоўска-латышская мовы, там, некая міфалогія і так далей. То бок, больш глыбока, ну, гэта будзе, груба кажучы, агульнаграмадскай такой ідэалогіі, якая заменіць беларускі дыскурс. Вось. І ўжо далейшыя этапы эвалюцыі паказалі, што гэтая вся ідэнтычнасць, яна магчыма толькі як такая вось надбудова, як в пэўным сэнсе такі вось сарматызм літоўскай польскай шляхты, да, вось, то бок, як калісьці казалі ў савецкія часы, што партыя гэта апагей савецкага грамадства, а КДБ гэта апагей партыі. Вось в пэўным сэнсе гэта такая эліта ўнутры эліты, можна сказаць. Можна па-рознаму адносіць да тэрміна эліта, но як бы агульны сэнс ясны, што гэта ўсё адно шлях больш паадзінкавых такіх асабістасцяў, чым такая агульнанацыянальная перспектыва, бо гэта патрабуе вялікіх інтэлектуальных высілкаў і пэўных папярэдніх такіх вось, скажем, арыентацый, чыста такіх інстынктыўных, чаго, ну, мы не можам чакаць ад шырокіх там варстваў насельніцтва. Таму сёння гэта супольнасць, можна сказаць, яна сыходзіць з такой метапалітычнай перспектывы, то бок дыстанцуецца ад палітычнай барацьбы нейкай наўпрост, асабліва там барацьбы нейкіх там, ведаеце, праектаў, як вось вы абмяркоўвалі, напрыклад, стара Літвіны супраць нова Літвінаў, там жа была вайна, ўсё ж такі гэта. То бок тут хутчэй за ўсё ідзе пра такое мягкае апанаванне культурнай прасторы і пашырэнне нейкіх сваіх ідэй праз гэта. Без такога яскрава праяўленага празалітызму, то бок навяртання нейкага такого вельмі-вельмі актыўнага і тым больш нейкага дзяржаўнага прымусу, скажем так. А на канкрэтным асобным чалавеку, які захапіўся гэтай як бы ідэяй, мэта зрабіць з гэтага чалавека ў выніку як бы што, размаўляючага па-літоўску і верыўшага ў балтыйскіх багоў, ці як? Гэта залежыць таксама ад выпадку канкрэтнага чалавека, бо для пэўнай катэгорыі людзей, ураджэнцаў сучаснай Беларусі, напрыклад, і літоўская мова можа быць цалкам як бы мова яго продкаў, гэтае павяртанне, яно з'яўляецца в пэўным сэнсе лагічным. Скажам, калі мы кажам пра рэгіёны там кшталту Полачыны, там элемент латгальскага фактара больш актуальны. Ну і ввогуле, нават калі паходжанне чалавека не звязана з рэгіёнамі, дзе балцкая мова проста чорна, груба кажучы, што калі мы кажам вось пра вашу бацькаўшчыну, пра маю часткову, то гэта ўсё ж такі вельмі недаўняя гісторыя, то бок там беларуская гэта ідэнтычнасць, гэта настолькі пазнейшае напластаванне. 120. А масава толькі часы Савецкага Саюза. Так, то падобныя працэсы, яны ж адбываліся, насамрэч, можна сказаць, што па ўсёй тэрыторыі Беларусі проста ў розныя перыяды, скажем так. Гэта такі было паступовае адцісканне гэтай вось моўнай, што важна падкрэсліць, моўнай неэтнічнай мяжы з усходу на паўночны захад. І яно насамрэч скончылася далёка не Гродзенскай обласці, оно скончылася, мы ведаем дзе там, да? На Ковеншчыне, і гэты працэс, ён трываў там доўгія стагоддзі. Таму вывучэнне балцкіх моў, яно, канечне, важнае, і
мае сваё значэнне, але гэта не з'яўляецца там нейкім індактрынальнай нейкай умовай. То бок у пэўных выпадках хопіць і проста агульнай цікавасці да гэтай тэмы, і в першую чаргу цікавасці да аднаўлення ці разумення вось этого светапогляду, які быў уласцівы нашым продкам. А з рэлігіяй такі ж падыход? Так, з рэлігіяй падыход, як бы, што адраджэнне паганства — гэта, безумоўна, важны, як бы, элемент, і як бы любы заангажаваны в эту ідэю, ён так ці інакш, ну, в этот працэс заангажаваны. Вось. Мы, конечно, не знаходзімся ў тых умовах, каб там просто на беразе, грубо кажучы, адкідаць кагосьці, хто там штосьці не так разумее. Гэта хутчэй пра такое калектыўнае вывучэнне гэта пытання такімі агульнымі высілкамі, прыйсці да нейкага там выніку з выкарыстаннем, канешне, кампаратывістыкі, з выкарыстаннем і прускага матэрыялу, які маем, латышскага, літоўскага, і не толькі. Гэта і тычыцца і матэрыялаў з польскага Падляшша, з, магчыма, заходняй Расіі, часткова там са Смаленска, скажам, з сучаснай Смаленскай вобласці. То бок гэта выглядае вось прыкладна так. Добра, тады ў мяне да пана наступнае пытанне. Так. Як магчыма адрадзіць балцкую тоеснасць на частцы альбо на землях сучаснай Беларусі, калі гістарычная навука і лінгвістыка, ну, першае, не здольны ў поўнай меры рэканструяваць, прынамсі з таго, што я чытаў, напрыклад, прафесара Греймаса, даследчыка такога яшчэ як Велюс. У мяне склалася ўражанне, што як бы даследчыкі не здольны ў поўнай меры рэканструяваць, першае, літоўскую міфалогію, і лінгвістыка не здольна рэканструяваць мясцовыя балцкія гаворкі на землях, дзе яны вымерлі, каб стварыць літаратурную мову. Вось, як пан прапануе як бы вырашаць вось гэтую праблему? Это, дарэчы, вельмі добрае пытанне, дзякую вам за яго, яно такое глыбокае. Насамрэч, што тычыцца вось лінгвістыкі і фальклорнага матэрыялу, то в этом сэнсе нам пашанцавала, і наш, умоўна кажучы, вось рэгіён там Беларусь, Сходняя Літва, да і заходняя, ён незвычайна багаты на колькасць гэтых этнаграфічных матэрыялаў. І там мы насамрэч маем нашмат больш, чым, напрыклад, грубо кажучы, там маюць там некаторыя краіны там заходняй Европы, дзе была больш масавая і паслядоўная катэхізацыя насельніцтва. І сам Норберт Велюс, якога вы згадалі, выдаў такую серію крыніцы балцкай міфалогіі, балку міфалогію з Шальціняй, такі збор, вось, дзе пералічаны, ну, літаральна ўсе згадкі пра балцкую міфалогію, веру там старажытных балтаў, нямецкія, лацінскія, то бок там незвычайна багаты збор гэтых матэрыялаў. І таму, насамрэч, з аднаго боку, канешне, аднаўленне гэта немагчыма, з іншага боку, у рэлігійных пытаннях, асабліва, калі мы кажам пра паганскую рэлігію, літаральнае аднаўленне, яно заўсёды звязана з пэўнай рэканструкцыяй, з пэўнай штучнасцю. То бок, скажам, нават у перыяды, калі паганская традыцыя не перарывалася, яно ўсё адно змянялася, і рэлігія там, мовна кажучы, 13 стагоддзя, яна не была літаральным паўтарэннем рэлігіі там 6 стагоддзя. Таму мы да гэтага адносімся спакойна, і мы разумеем, што все адно сучасны, нават максімальна адноўлены светапогляд, ён будзе мець шэраг вельмі значных адрозненняў ад сваіх сярэднявечных аналогаў. Што тычыцца мовы, я ўжо упамянуў гэта пытанне. Так, мы не можам рэканструяваць, скажам, нейкія звязкія гаворкі. Мы можам толькі карыстацца тым матэрыялам, які быў у пэўным сэнсе запісаны на 19-20 стагоддзі на тэрыторыі Беларусі, а гэта, безумоўна, гаворкі ўжо літоўскія, хаця з такім, ну, выразным там нязвязкім субстратам, напрыклад, як гэта было ў Дятлава.
дзецела такі. Ну, я б не сказаў, што яцвяжскім, хутчэй усходнепрускім, наколькі я разумею, так пісаў Алаізій Відугірыс, Ну, усходнепрускі. як бы гэта Ён так дакладна не мог сказаць, як бы, што там падмешана. Вось. агульна як бы все сыходзяць на том, што субстрат, ну такі заходнебалцкі, скажем, ну і ацэньвалася гэта па-рознаму, там Зінкевіч пісаў пра яцвязкі, іншыя даследчыкі пра, магчыма, субстрат такі прускі, бо мы ведаем, што прусы таксама перасяляліся пасля крыжацкай заваёў ў 13 стагоддзі на тэрыторыю Градзеншчыны, да? Вось, то бок, так, мы маем толькі ў лінгвістычным сэнсе на тэрыторыі Беларусі такі далёкія сляды даўніх гаворак, ну і маем трохі большы матэрыял гаворак літоўскіх, бо ўсё ж такі непараўнальна больш запісаны. І, як я ўжо казаў трохі раней, для пэўнага рэгіёну нават сучасная літоўская мова з'яўляецца, ну, ці наўпрост мовай іх продкаў, ці крыніцай такой вельмі каштоўнай рэканструкцыі лінгвістычнай. Ось. І ввогуле, як бы, пытанне павяртання менавіта да мовы, гэта ўжо самы такі вышэйшы, як бы, шчыт гэтай всей свядомасці. То бок гэта прынцыпу шлях таксама паадзінкавых людзей. Вось, хаця, безумоўна, я вельмі паважаю тых, хто там на самастойным узроўні вывучае балцкія мовы, абапіраючыся там на матэрыялы, скажам, напрыклад, латгальскія ці ўсходнелітоўскія. Дзякую. Тут вымушаны заўважыць дзве справы. Першая пра дзятлаўскія ваколіцы, другая пра вось сучасную літоўскую літаратурную мову. Я таксама ў свой час вельмі цікавіўся рэліктамі балцкімі пад Дзятлава сучасным. Апошні літоўскамоўны дзядуля там памёр 1970 альбо 80-е гады, наколькі не памыляюся. Што можна прачытаць у кандыдата гістарычных навук Алексея Кібеня. І не памятаю, хто ён зараз хто ён быў у канцы сваёй навуковай кар'еры па тытулу, але на той момант кандыдат гістарычных навук, кандыдацкую дысертацыю Алаізій Відугірыс пісаў менавіта па вось гэтых дзятлаўскіх гаворках. Ну, я чытаў рэферат яго кандыдацкай дысертацыі, там ён абсалютна сцвердзіў, што паводле вось гэтых гаворак балтыйскіх, ну, калі ён вывучаў, сколькі іх там было, дакладна не скажу, сколькі людзей, ну, у асноўным это былі вельмі старыя людзі, ён прыйшоў да высновы, што гэта натуральны працяг дзукійскага дыялекту і з вельмі проста заўважным усходнепрускім дамешкам, альбо, як ён сказаў, альбо з нейкім заходняўштайцкім, неяк так. То бок, ён увогуле лічыў, што гэта як бы аўтахтоны. Вось, проста да якіх пазней дасялілі вось гэтых перасяленцаў з усходняй Прусіі. Ведаеце, чым так, вы не скончылі, так? Так, это першы, што я хацеў бы заўважыць, а другое з сучаснай літаратурнай літоўскай мовай. Наколькі мне вядома, прынамсі з таго, што чытаў у Олега Івановича Дзярновіча і прафесора Зінкявічуса, сучасная літаратурная мова з'яўляецца пераемнікам пісьмовай мовы жамойцкага біскупства новага часу. Паколькі з той тэрыторыі паходзілі як бы значнейшая колькасць. Жамойцкае біскупства, яно больш, чым сучасны этнаграфічны рэгіён Жамойці, і нават трошачкі больш, чым жамойцкае стараства ў Вялікім княстве літоўскім, бо захоплівала частку Упіцкага павету. Вось. І менавіта з гэтай тэрыторыі паходзіла значнейшая колькасць як бы літаратараў, і як бы літаратурная мова паўстала адтуль. Ну, як бы з таго, што таксама ведаю, жамойцкая мова выразна адрознівалася ад уласна літоўскай у сярэднявеччы і ў новым часе. І як бы, ну, складана сучасную літоўскую мову літаратурную як бы прыпісваць да рэгіёну усходняй часткі уласна Літвы, якая сёння ляжыць у Беларусі, і практычна цалкам, за выключэннем там некалькіх дзесяткаў сотняў людзей, славянізаваны. Вось, гэта я заўвагі хацеў зрабіць. Што тычыцца дзецельскай гаворкі, то яе ўсё ж такі сучасныя дыялектолагі адназначна адносяць не да дзукійскай гаворкі, а да
заходнеаўштайцкай, і ў гэтым як бы палягае асноўная нечаканасць, бо там захаваны, напрыклад, дыфтонгі, гэта значна як бы, гэта то, як адрозніваюць ввогуле заходнеаўштайцкую ад усходнеаўштайцкай. Ось, ам-ан, эм-эн, такія класічныя дыфтонгі літоўскай мовы. Там не адбываецца іх завужэнне, і плюс, што важна для дзукі, там адсутнічае гэта цукаванне. І альбо яно з'яўляецца маргінальнай спарадычнай з'явай. Таму адносіць гэта да дзукаў не выпадае, хаця вся рэшта балтскіх гаворак на тэрыторыі Беларусі яны дзукійскія і ўсходнеаўштоцкія, дзе таксама прысутнічае гэты элемент дзукавання. Ось. І таму гэта таксама было свой час пэўнай галаваломкай, бо адкуль там заходнеаўштайцы з'явіліся на тым беразе Нёмана. Заходнеаўштайцкі рэгіён, наколькі разумею, этнаграфічна, это лічыцца дзе-то парэччаня вежы, так? Ну, прыкладна так. То бок гэта Ковеншчына, груба кажучы. І вось, што мае значэнне жамойцкае біскупства. Так, біскупства, гэта ввогуле, там граніцы выходзілі на сучаснай беларускай тэрыторыі, в часах Расійскай імперіі. То бок... Не, я не про Россию, я меў на увазе часы Великого княства Литовского жамойцкае біскупства. Так, і ввогуле Зінкевіч калісьці напісаў артыкул пра, здаецца, 6 ці 8 значэнняў тэрміна ввогуле жамойц, біскупства і так далей. І большасць з іх не звязаны з распаўсюдам так званай жамойцкай гаворкі. То бок, пра паходжанне літаратурнай мовы яна паходзіць з рэгіёну Сувалькі. То бок гэта... Якая была часткай жамойцкага біскупства. Так, але не была, як вы сказали, часткай этнаграфічнай жамойці, і, адпаведна, не была тэрыторыя распаўсюду жамойцкіх гаворак. Лінгвістычных, так. Бо там гэтыя гаворкі як бы лічылася, што, ну і ввогуле гэта агульна такі навуковы кансенсус, што гэтыя гаворкі яны найбольш архаічна і захавалі ў сябе найбольш рысу гэтай прамовы, так сказать, літоўскай, таму што жамойцкай гэтай гаворцы, не гледзячы на то, што жамойц мае такое ранамэ, такую вельмі архаічную рэгіёну, у іх мове адбылася значная колькасць інавацый, як, дарэчы, і ў рэгіёне ўсходняй Літвы. І ў пэўным сэнсе вот гэтая Сувалькі была такой крыніцай ведаў найбольш архаічных зразкоў такой літоўскай мовы. І да, сапраўды, у свой час літаратурная мова яна была сфармавана на гэтай падставе. І з гэтай перспектывы як бы тут можна сказаць, што гэта просто так рэтраспектыўна, што гаворкі беларускія яны таксама, скажем, калісьці выглядалі прыкладна таксама, прынамсі фонетычна, як гаворкі вот гэтай заходняўштоты. Гэта можна сказаць, ну, у лінгвістычным сэнсе такая выспа, ну, закансерваваная больш-менш. Ось, бо, ну, дзукійскі гаворкі... Каб яшчэ раз, каб слухачам было зразумела, пра якую частку сучаснай Літвы ідзе размова, панская ў заходняя аўштайце гэта этнаграфічна, а калі браць гістарычна, то гэта ўсходняя частка жамойцкага стараства і жамойцкага біскупства ў Вялікім княстве Літоўскім, так? То бок парэччаня вежы і Сувалкі. Так, принципу так. Бо заходня аўштота гэта нават не этнаграфія, а такой лінгвістычны як бы падзел уже сучасны. Але часта папулярнае такое беларускім серадовішчы, асабліва такая тэза, акурат тут зводзяць з ману гэтае жамойцкае біскупства, якое вы упомянули, што калі жамойцкае біскупства, значит, ну, адпаведна, все удзельнікі і все аўтары, які пісалі на мове заходнім суд, яны жамойцы. Не, гэта не так. І насамрэч все нават друкі літоўскамоўнай эпохі Рэнесансу, яны все насамрэч напісаны на падставе, ну, паводле сённяшняй класіфікацыі аўштайтыйскага дыялекту, нават Машвідас, там былі некаторыя жамойцкія такія крапленні, але як бы падстава гэтай мовы, яна такая як бы больш аўштайцкая, таму яго мова зразумелая абсалютна сучаснаму чалавеку, які проста валодае звычайнай літаратурнай мовай, як і ўсе іншыя прынцыпу гэтыя стандарты. Іх было 3: заходні, цэнтральны, усходні. Усходні гэта на тэрыторыі Віленшчыны, езуіты, якія заснавалі, да?
Вось таму калі казаць пра волю жамойцкую мову, пытанне таксама незвычайна цікавае, бо тут у чым як бы палягае асноўная праблема. Такая праўдзівая і такая жамойць, яна насамрэч знаходзіцца вось нізіна, то бок гэта ўсе назва, да? Жамас, нізкі, то бок гэта прыкладна вось сучасныя Расіняй, Тельшай, ось гэтай тэрыторыі, а ось гэтыя ўжо тэрыторыі над Балтыйскім морам, яны ў старажытнасці сярэднявечча яны не лічыліся ніякай жамойцю, і там гэта племя жамайцаў жила, правильно, Курская, Замгальская тэрыторыя была, які толькі значна пазней вось у гэты жамойцкі масыў яны як бы былі ўцягнутыя, захаваўшы свае вельмі значныя такія адрозненні ад агульналітоўскай, агульнажамойцкай ад гэтага масіву, і там сапраўды, то бок гэта атрымліваецца паўночна-жамойцкі, заходне-жамойцкі рух, яны сапраўды значна адрозніваюцца ад літаратурна-літоўскай мовы. Але не таму, што яны там уласна-жамойцкія, а таму, што там ёсць субстрат замгальскі і курскі, выразна іншы, лінгвістычны, і таму гэтая мова адрозніваецца. А вось калі мы кажам пра такую вось сапраўдную, скажем, сходнюю жамойць, такую первотную, то там, в прынцыпу, гэтая мова, гэта такі кантынуум літоўскай ва ўсіх сэнсах, гэта часцей за ўсё мова просто з іншым акцэнтам, скажем так. І, што цікава, вось гэта вся жамойцкая свядомасць, яна акурат сканцэнтравана на захадзе, на поўначы, там, дзе жамойцаў не было. Ось. І все спробы фарміравання гэтай літаратурнай жамойцкай мовы яны заснаваны на самых, ну, спецыяльна, як бы, на самых аддаленых гаворках ад такой цэнтральнай літоўскай. Добра, дзякуй вялікі. У такім разе наступнае пытанне. Пан прапанаваў тэзіс пра падзел па лініі ўсход-захад і поўнач-поўдзень. Ну, першы пункт мне зразумелы. Наколькі я разумею, ён абумоўлены падзелам зямель сучаснай Беларусі ў гісторыі на уласна Літву і Літоўскую Русь, пазней Белую Русь. А вось з лініяй поўнач-поўдзень не да канца мне зразумела. Як бы пан патлумачыў? Вось гэты падзел, насамрэч, ён такі традыцыйны вось для людзей вось нашага светапогляду. Чаму? Таму што ён як бы звязаны, насамрэч, больш за в адрозненні ад падзелу захад-усход, не ад там моноцывілізацыйна, там каталіцка-праваслаўнага падзелу, ён не на гэтым стаіць, а ён аргументуецца больш фактарам такім этнаграфічным, бо мы ведаем, што гледзячы, напрыклад, на дыялектныя матэрыялы, на асаблівасці там антрапалагічныя, скажам, то мы бачым, што Беларусь, яна сучасная, яна падзелена як бы больш з поўначы на поўдзень, таму што мы бачым, што на поўдні выразныя рэлікты розных, там, галіцка-валынскага, напрыклад, княства, першай там, груба кажучы, вот гэтай каланізацыі рускай, больш там слядоў. Антрапалагічна мы дакладна ведаем, што, напрыклад, заходняе Палессе, это, ну, як найбарdziej заходняя, да, частка, і пры гэтым яна этнаграфічна не адносіцца не той, што там да літоўскага нікага моноліту, яна ввогуле, як нават там беларускай мовы фактычна не было там да апошняга часу і не мае там па сёння, яна адносіцца да брэска-пінскіх гаворак, які, ну, выразна адрозніваюцца ад беларускай мовы, да, і мы бачым антрапалагічна адрозненні там заходніх палешукоў, скажем так. А вось гаворачы пра беларускую поўнач, то мы бачым пэўны такі этнаграфічны і нават дыялектны кантынуум, таму што калі мы паглядзім, напрыклад, на карту беларускіх дыялектаў, то яны ідуць вось так, як бы наіскасок у пэўным сэнсе, то бок гэта вось так званы паўднёва-заходні і паўночна-ўсходні дыялекты, яны вось ідуць такімі поласамі, можна сказаць, і дыялект цэнтральны таксама ідзе поласой. Не строга, канешне, з поўначы на поўдзень, але тым не менш, што кірунак прыкладна такі. І плюс мы ведаем, што
гэты балтскі субстрат, ён найбольш выразны акурат на беларускай поўначы безадносна яе заходняя кірунку ці ўсходняя, бо скажем ад Віцебшчыны там да Гарадзеншчыны, калі мы ідзем, то мы бачым там найбольш густы слой балтскай гідранеміі і тапанеміі, які паступова пачынае змяншацца ў кірунку паўднёвым, скажем так. Таксама мы дакладна ведаем з крыніцаў такіх архіўных, напрыклад, Зігмунд Зінкевічус даследаваў асабістыя імёны жыхароў Гродна, праваслаўных, у якіх было там вельмі значная колькасць імёнаў балцкага паходжання. А ў рэшты... А то ў якім стагоддзі? Гэта, здаецца, 15 стагоддзе ішла мова, магчыма, 16. Гэта трэба удакладніць руску. Пра што гэта гаворыць? Гэта гаворыць пра тое, што я хацеў дадаць, што рэшта прозвішчаў, яна была сфармавана на падставе імёнаў святых, царквы, то бок тут немагчыма проста ніякіх этнічных маркераў, няма для таго, каб усталіць паходжанне чалавека. Таму мы трохі, так можна сказаць, адмаўляемся ад такого каталіцка-праваслаўнага падзелу. У гэтым мы часткова набліжаемся з дыскурсам беларускім у гэтым сэнсе, бо мы разумеем, што гэты падзел ён не меў такого вялікага значэння, асабліва ў часы старажытнасці, в прынцыпе, нават у 20 стагоддзі ён не быў такі выразны. Я гэта дакладна ведаю, напрыклад, па Ваўкавышчыне, хаця пэўная ўжо ментальная, я думаю, што гэта больш пазнейшая такая надбудова, прорва была ў сэнсе каталіцкай праваслаўнай насельніцтва. Напрыклад, там шлюб не бралі там з праваслаўнымі яшчэ людзі такой старой даты, скажем. У мяне, напрыклад, ёсць такая сямейная гісторыя, што моя прабабушка памерла, яна была каталічкай, як і мой прадзед, адпаведна, як уся сям'я ўвогуле. І ён другую жонку взял праваслаўную, і гэта ўспрымалася, так, што гэта скандал просто, што, гэта было штосьці недапрыемнае такое. І аж да таго, што там, напрыклад, калі ён памёр, яго не заносілі ў касцёл. Хаця ён мецэнатам касцёла быў пры гэтым. Але мы лічым, што гэты падзел, гэта больш спадчына такая пазнейшая, і пагатоў для нас, яна не мае такого вялікага значэння. Таму мы не супрацьпастаўляем усход захаду, бо з беларускай перспектывы гэта падзел не мае вялікага сэнсу. Гэта больш адлюстроўвае такі прыклад, напрыклад, Украіны, па абразу, што заходняя Украіна выразна адрозніваецца ад усходняй. Гэта такое накладанне трохі украінскай перспектывы на дыскурс сучаснай беларускі. Таму мы спрымаем гэту усходнюю-заходнюю дыхатамію трошки так крытычна. Хаця і разумеем, што яна мае сваё абгрунтаванне, калі мы кажам пра фактар такой культурна-рэлігійны. Добра, дзякуй вялікі. І перайдзем да апошняга пункту нашай размовы. Праблемы беларускага нацыянальнага праекту і месца ў ім літоўшчыны любой, хоць паганска-балтыйскай, хоць панска-каталіцкай. Адразу скажу сваё меркаванне. Першае, на мой погляд, менавіта у беларускім праекце, ва ўсіх яго прыгажосцях, калі ён будзе любога колеру і разліва, месца літоўшчыне не можа быць. Проста яно там не знойдзецца. Зараз абгрунтую чаму. І заадно у гэтым адказе заключу адказ на пытанне праблемаў беларускага нацыянальнага праекту. На мой погляд, праблема дадзенага праекту крыецца ў яго каранях.
Беларускі нацыянальны праект і сама ідэя беларускасці, на вялікі жаль, не пачынаецца ад канца 19 стагоддзя разам з нараджэннем беларускіх нацыяналістаў этнакультурных. Калі мы глянем на працы таго ж самага, хоць рэжымнага гісторыка Ігора Марзалюка, хоць на працы прафесара Латышонка, мы заўважым адну цікавую акалічнасць, што адраджэнне літоўскай Русі, як белай Русі, так, пачалося ў расійскай імперіі менавіта заходнерусістамі. То бок адраджэнне ўсіх сімвалаў, сэнсаў, герояў, там, і рэлігійных, і палітычных, так, пачалося менавіта заходнерусістамі. То бок тут мы можам пералічыць такія прозвішчы, як Грыгаровіч, Шпілеўскі, Баброўскі, Кайлович, канешне, Ксенафон Гаворскі і гэтак далей. І нават сама ідэя ключавая беларускага нацыяналізму аб тым, што вось менавіта ў такой фармулёўцы, што ўсе беларусы гэта тыя, хто размаўляюць па-беларуску, гэта твор, як кажуць спецыялісты, гэта твор Міхаіла Кайловіча. Вось, аднаго з культавых фігураў з'явы заходнерусізму. То бок, а ў канцы 20 стагоддзя беларускія нацыяналісты, як ні дзіўна, у значнай колькасці выхадцы з каталіцкіх сем'яў, паспрабавалі проста перахапіць сцяг, падкарэктаваць некаторыя тэзісы заходнерусізму і пераўтварыць гэта ў такі мадэрны нацыяналізм, так? Тут не трэба, каб даказаць тое, што я зараз сказаў, не трэба абсалютна далёка хадзіць. Мы бярэм кніжку Вацлава Ластоўскага «Кароткая гісторыя Беларусі» і кніжку Ігнатоўскага, ужо акадэміка, таксама неяк так ці нарысы, ці неяк так гісторыя Беларусі 1920-х, па-мойму, гадоў. Вось, то бок аднаго класічнага нацыяналіста, Ластоўскага, другога нацыянал-камуніста, то бок нацыяналіста памяшанага з камуністам, Всевалада Ігнатоўскага. Мы адкрываем бібліяграфію і глядзім, адкуль яны спісвалі. Таму што, напрыклад, Ластоўскі у яго проста рэальна кавалкамі проста спісана ў іншых даследчыкаў. Глядзім, адкуль яны спісалі, і запэўніваю панству, што вы будзеце здзіўлены. Таму што большасць гэта заходнерусісты. Вось. Поэтому беларускі нацыяналізм гэта абсалютне дзіцё заходнерусізма. Ну, дзіцё ад айца трошачкі адрозніваецца заўсёды, так? Але тое, што мы можам прасачыць паміж гэтымі з'явамі абсалютную блізкасць і нават сваяцтва, блізкае сваяцтва, гэта 100%. І як мы бачым, нягледзячы на нараджэнне беларускага этнакультурнага нацыяналізму, як ужо такой здавалася б мадэрнай еўрапейскай з'явы, насельніцтву, вось гэтаму славянамоўнаму насельніцтву, простаму славянамоўнаму насельніцтву былога Вялікага княства Літоўскага, да сённяшняга дня найбольш бліжэй застаўся заходнерусізм і яго асноўныя палажэнні. Сёння проста дастаткова глянуць на Беларусь, гэта краіна перамогшага заходнерусізму. Вось. Поэтому ў гэтым я бачу ключавую праблему і Беларусі, і ўсё, што з ёй звязана. І першапачаткова яна задумвалася як краіна, такая правінцыйная руская краіна. Вось. Гэта як бы тое, што я хацеў сказаць. Як пан лічыць? Так, я насамрэч гэта вось той выпадак, калі я вось з вашым меркаваннем і з меркаваннем пана Алеся вельмі часта гатовы проста падпісвацца, не гледзячы там пад кожным словам, бо тут гэта, як бы, тут няма ніякага разыходжання в этом сэнсе. Адзінае, што вось што тычыцца ў гэтай прадвызначанасці, да, што генезіс як бы быў рускі фактор, і гэта значыць, што як бы вся гэта ідэя, яна сказаная на тое, каб быць версіяй рускага міру, там нейкай рэгіянальнай, там іншага колеру і так далей. Я думаю, што можа і магчыма як бы было бы пераасэнсаваць гэта, не гледзячы на вось гэты генезіс, некаторыя тэзісы, каб все ж такі з гэтага кола парочнага выйсці. Іншая справа, што гэта, ну, я не бачу спробаў, то бок мы чытаем гісторыю
Краўцевича якого-нибудь, да, вось недавно вышла гісторыя, мне тут закидали, что беларуская акадэмічная наука ни при чым, это там, насамрэч Краўцевич самый популярный гісторык, асабліва для свядомых беларусаў, это ну, 100%, няма ніякіх сумневаў просто. І для мяне, як для свядомых беларуса, калісьці ён быў аўтарытэтам. І мы бачым, што там гэтай літоўшчыне адзначаецца просто там 2 сказы, можа 3, да, былі там нейкія гэтыя, а потым зніклі, а ввогуле гэта балтаславянская кантактная зона, то бок тое, што бесспрэчна ёсць літоўскім, ён намагаецца назваць балтаславянскім, каб хоць неяк падцягнуць гэты вось рускаславянскі фактор. Штучна, ну, абсалютна вельмі часта. І мы бачым, што вось калі взять недавно гісторыю Літвы, якая выйшла, не гісторыя, история в нескольких, там, сколько, 13 томов? Не, я маю на увазе у России, то, что вышла история Литвы, з прадмовы Лаврова. Вось, як кажуть, знайдите 10 адрозненняў, да, там больш за то, там спасылкі на Краўцевича просто в тэксце. То бок, ну, люди змагаюцца з рускім мірам, Праз гістарычныя ідэі рускага свету. Так, праз яго наратыў, пра альтэрнатыўную Русь, складзе Великае княства літоўскага, пра русінаў гэтых бясконцах. Да абсурда даходзіць, што пан Груша, напрыклад, паходзячы там з лідскага павета, грубо кажучы, з аўтахтонаў каталікоў, там всюды расказвае пра Русь, пра нейкае скарыну, якое гэта дачыненне ўвогуле мае да яго роднага краю, грубо кажучы, да яго рэгіёну і так далей. То бок, гэта такая хвароба, і прычым вось гэта такая рускасць і русінскасць, яна ж апаноўвае людзей незалежна ад іх месца. Зенон Станіславович, скажем, што ён нясе, да? Чалавек, які, ну, просто фактычна, ну, калі не з цэнтру, то ў усялякім выпадку яго радзіма, гэта, ну, дакладна частка гэта гістарычнай Літвы, дзе палова там, не полу, может, 70% назваў, там, ішкі розныя, ну, то бок абсалютна характэрныя такія літоўскія мясцовасці, што і пра што ён, як бы, вещае, да? І, да, то бок яны на ўзроўні фразеалогіі згадваюць пра наяўнасць балтаў, асабліва калі ад рускіх ці, як яны кажуць, расейцаў трэба адрознівацца, то яны дастаюць эту карту, а у нас балты, а мы такія унікальныя. Потым наступным сказе пра гэта забываючы цалкам, пачынаючы аповеды пра полацкае княства. Груша недавно договорился, што Літва плаціла даніну полацкаму княству. Ну, гэты тэзіс так, Александр Иванович, ён же ж не спецыяліст по 11-13 стагоддзю, хаця і вельмі сур'ёзны гісторык і даследчык, это абсалютна 100%. Скажем так, у 11-13 стагоддзе настолькі ўрывачныя звесткі пра гэтую даніну этой Літвы, каму што, можа, раз сплацілі пры паходзе, можа там што, ну, і разумею, пан, я вось просто займаюся гэтым перыядам, і там, як бы, пэўна, нічога сказаць немагчыма, як бы, пра гэтую, хто там каму што плаціў, як бы, ну... Але, як мне ведама, вось пра адзіную звестку гэтай даняны, гэта была воскресенскі летапіс, гэта Івана Грозна. Не, аповесць мінулых гадоў ёсць, як бы, пачатак 12 стагоддзя, там просто пералічваюцца, як бы, вось гэтыя супольнасці, якія быццам бы не падпарадкаваны гэтай Русі, не славянскай мовай размаўляюць. Мігола там і... Да. І вось раз там адзін узгадана, што языцы і жадань даюць Русі, так? І як бы там узгадана, ну просто, ну там і куршы узгаданы, допустим. А калі тая Русь дайшла до тых куршаў, ну як бы, разумею, пан, даволі праблематычная, як бы, звестка, тое, што рускія князі там і той же ж полацкай зямлі ўжо раздроблены выкарыстоўвалі, як бы, літоўскіх воінаў, Літву, так, у якасці, ну, як наёмніку, каго заўгодна, так, у сваіх, як бы, прадпрыемствах вайсковых, то так, ёсць звесткі ўжо 12-го, прынамсі, стагоддзя, таксама. Але хто там што каму плаціў, праблематычна вельмі. Так што я б тут Александра Івановича так бы не абвінавачваў, вось, ён просто, як бы, не займаецца, як бы, 11-13 стагоддзям, а спецыялісты по гэтаму часу заўсёды так і пішуць, што, вось, плаціла, як бы, Літва даніну Русі. Вось. Значит, так вот, что я хотел сказать, что насамрэч
вось гэта, на жаль, свядомая беларушчына, яна гэты літоўскі, балцкі фактор в любым выглядзе, дарэчы, як вы кажаце, яна дэкларатыўна прызнае, але за гэтым не ідзе ніякіх наступстваў. То бок, якая б не была фразеалогія, все адно ў выніку выразная Русь 2.0 там ці штосьці яшчэ. Прытым гэта нават аргументы, якімі распрэчваецца як бы весь гэты балцкі фактор, яны як бы цалкам супярэчаць тым жа аргументам, якія яны стасуюць датычна сваёй там спадкаемнасці ад русінаў, ад скарыны. Яны кажуць, што гэта было даўно, гэта, разумееце, сцёрлася, гэта ўжо няма, там гэта. Ну, прабачце, а што ў нас ёсць як бы свядомасць нейкая русінская, дзе яна ў 19 стагоддзі, як бы. То бок, значная частка гэтых русінаў, на якіх вы арыентуецеся, яны ўжо паланізаваліся там пазнейшай стагоддзі, яны ўжо прынялі каталіцызм, і яны проста зніклі як сацыяльная з'ява, як, ну, як фактор нейкі ў дзяржаве і так далей. Іх няма ўжо пазней проста. І простае насельніцтва, и оно могло себе там некими, грубо кажучи, русскими называться, особливо коли это, то, конечно же, православное насельництво, але часто в ogóle яны себе, як мы видим, ніяк не называли, просто тутейши и все, и нема там ніякой русской свядомости там, и тем больше свядомости там, узроўню там Франциска Скарыны, калі мы выразна бачым, что для этого человека не існавала ніякага літоўскага патрыятызму, там князь Владимир, там агульная Русь, там Борис и Глеб, там нема абсолютно ніякага там, як яны намагаюцца нацягнуць, што гэта вось нейкі там русіны, яны былі там нейкімі літоўскімі патрыётамі. Нет, ну, гэта фактычна яны былі такім пэўным сэнсе ачагом нават пэўнай нелаяльнасці, які трэба было нейкім чынам апанаваць, і што у літоўскай шляхты, в прынцыпе, атрымалася часткова зрабіць праз уніяцтва, хаця таксама гэта там шмат вельмі пытанняў было да гэтай свядомасці ўжо пазнейшых уніятаў. Ось. Але, ну, мы, тым не менш, все ж таки лічым, што, ну, нейкае больш-менш нармальнае існаванне наша, скажем, пола, да, яно ўсё адно магчымае пры пэўных як бы зменах Беларусі, які можна акрэсліць там умоўна кажучы нацыянал-дэмакратычнымі і так далей, што мы, і гэта як бы будзе для нас такім п'емонтам, на якім мы неяк зможам больш-менш нармальна існаваць, таму часткова, канешне, мы падтрымліваем беларускі нацыянальны праект з пункту гледжання, што гэта магчыма, ну, то цяпер у нас няма ніякіх магчымасцяў, а гэта магчыма створыць пэўнае як бы пэўнае акно адкрылася для нас, і мы зможам неяк ужо там, грубо кажучы, на бацькаўшчыне неяк реалізаваць свае там памкненні. Хаця, канешне, мы разумеем, што па цэламу шэрагу пытанняў ёсць такая пэўная, ну, скажем так, незгода. Бо я ў свой час вельмі шмат часу страціў там на розныя арганізацыі, там на ўвогуле беларускую, так сказать, нацыянальную справу, і я свой внёсак туды, ну, як мог, я его зрабіў, і часткова там, дзе магу, там дзе лічу за патрэбна, я працягваю там падтрымліваць пэўныя рэчы. Вось, таму я не лічу, што мы павінны абавязкова вельмі так жорстка супрацьпастаўляцца там, умоўна кажучы, такой свядомай беларушчыне ва ўсіх яе праявах, але абавязкова здаваць сабе справу з таго, што вось вы сказалі, да, што генезіс, а што самае важнае, не толькі генезіс, але і сённяшняя рэальнасць большасці, так скажем, ідэолагаў, яны, ну, такія вельмі сумненныя, гэта, ну, нельга праймаць ні ў якім разе на веру. Гэта можа быць тактычнае супрацоўніцтва і так далей, але, ну, там, версія, грубо кажучы, гісторыі там якога-небудзь пана там Абламейкі, ну, для мяне гэта трагедыя, як бы, ну, я просто шчыра кажу, я не магу гэта слухаць, і таму я захоўваю пэўную, ўжо вось цяпер, пэўную дыстанцыю, бо я не лічу іх за там усіх запас, за, не дай Бог, за нейкіх ворагаў, але пэўная ідэалагічная дыстанцыя мне заўсёды вось цяпер ужо з беларускім дыскурсам яна ёсць, хаця я беззаперечна там падтрымліваю некаторыя, напрыклад, беларускую мову,
і пашырэнне яе я безумоўна падтрымліваю як альтэрнатыву там татальнай рускамоўнасці. Я падтрымліваю безумоўна нацыянальную сімволіку, бо гэта ўсё ж такі, як ты не круціў, герб пагоня гэта Літва. Як бы што ты не называй там і так далей. І літоўцы часам гэта таксама, ну, такое, ведаеце, трошачки не хапае фантазії, бо ну, я уявляю себе, калі б хтосьці у даліне ракі Ніл асэнсаваў бы сабе палякамі і сказалі б, ну, напрыклад, даже на трохі неправільнымі палякамі, мы вот адчуваем себе палякамі. Я думаю, что на наступны дзень МЗС Польши бы завез им гэты гербовы, хоть на лоб сабе, як кажуць, яго налепіце, а толькі захоўвайце гэту ідэнтычнасць так добра, што вы спаведуеце, так сказать, нашу мову і гэта. А тут як бы такая трошечки, ось это аккурат цёмны бок нацыяналізму ізаляцыянісцкага, замкнуць все в межах нацыянальнай дзяржавы, а далей ані крок. Ось такое як бы абмежаваны далягляд трошечки. Хотя насамрэч Літва як краіна все ж таки, ну, з большай долей там палітычнай свабоды, з непараўнальна лепшай нацыянальнай ідэнтычнасцю, яна могла б асядлаць в пэўным сэнсе гэты працэс, накіраваць у патрэбным кірунку, хотя бы регионально, так скажем. Хотя бы на ўсходняй Літве. Так, хотя бы в тым рэгіёне. А так атрымліваецца, што гэты ж рэгіён, ён цалкам апанаваны Польшай. Карта паляка гэтая прыўкрасная. А ўжо не. Вымушаны заўважыць, што польскія дамы, польскія школы пазакрываныя, як бы так, поўная бяда. Але яны функцыянавалі шмат гадоў і эфектыўна. Вось у мяне у маім горадзе Ваўкавыску была польская школа, то бок гэта вельмі добра функцыянавала, фінансавалася і так далее. І Літва в этом сэнсе гэтую вось двубой, гэта яна не той, што гэта той выпадак, калі не выйшаў на поле бітвы, як бы нават не з'явіўся. Ну тут трэба заўважыць, што ў большасці як бы чаму такое стаўленне ўзнікла як бы ў Літве, таму што калі нараджалася вось гэта нейкая літоўская, ці адраджалася, ці можа так урывачкамі даляцела да сям'і нейкімі такімі, да? Калі яна і адраджалася на тэрыторыі сучаснай Беларусі, то яна набывала такія ў большасці выпадкаў такія нейкія пачварныя выгляды, то бок это славянафілія, это як бы перанясенне назвы Літва на ўсіх быццам бы беларусаў усіх. Ну, то бок яна нараджалася ў такім чыстым, як нейкі такі чысты нацыяналізм, просто беларускі нацыяналізм пад літоўскім найменнем. Вось. І як бы пагэтаму як бы ўзнікла і такое стаўленне як бы ў Літвы, таму што вось тыя людзі, якія вызнавалі сябе як бы літвінамі ў Беларусі, у большасці яны і самі былі непрыязна налаштаваныя ў адносінах да як бы сучаснай Літвы. Вот. Але я кажу нават не толькі пра тых, хто ну просто сябе літвінамі. Гэта ну часткова правда невменяемая публіка абсалютна, ну і як бы там ніякія аргументы іх не пераканаюць. Нават для людзей з беларускай ідэнтычнасцю, ці для людзей, што самае важнае, без яскрава нейкай праяўленай ідэнтычнасці, гэта было б нейкія культурныя праграмы, такая вось мяккая экспансія, яна была б насамрэч вельмі карысная, і ў гэтым няма насамрэч, гэта не мела б нейкі там штучны характар, як перыядычна вось гэта крысовая тэматыка мае там, ну, бачна, што ну, людзі як бы яны нават польскай мовай не валодаюць, і іх продкі не валодалі, гэта ўсё такое як бы тэатр трошачкі такі. А тут гэта было б ну, насамрэч аўтэнтычным павяртаннем да каранёў. Няхай нават часткова там хто польскамоўны, гэты польскамоўны фактор таксама можна абыграць прыгожа неяк, да, то бо гэта ж працэс, ён насамрэч не новы. Вось, скажем, Віленшчына, да, 39-й год. І яны ж здавалі сабе справу, што ну, гэтае насельніцтва, ну, такое ж, як кажуць, тутэйшае, аўтахтоннае, просто, ну, грубо кажучы, гэтыя людзі прынялі там іншую культурную перспектыву. І гэта, ну, належыць там неяк перапрацаваць так ці інакш і так далее. То часта вось сёння я чую такія галасы там нават ад так званых нацыяналістаў часам, ну, то есть вы хоць власнай кніжкай чыталі там, яны хтосьці заяўляе, а у нас, ведаеце, ва ўсходняй Літве у нас жа славяне жывуць, а яны культурна блізкія нам, ну, все адно там балта-славянская мова, нейкую такую ахінею кажуць, што просто там у іх славяне нейкія жывуць, ну, яны не разумеюць вот этой культурнай спецыфікі гэтага рэгіёну. І яна насамрэч такая шматузроўневая і вельмі такая
складаная, бо про гэта Туровская піша даследчыца, Туровская, так по-польску, ну, так, Туровская, так. Янковек Мирослав, даследчык таксама беларускіх гаворак, і іншыя, што ўзнікненне, напрыклад, генезіс, узнікненне польскай і простай мовы, то бок, ну, можна сказаць, дыялекту беларускай, ён вельмі складаны, таму што людзі з гэтых розных там зукійскіх гаворак пераходзілі на мову простую, потым на мову польскую. То есть ёсць тры слаі такія, як бы, свядомасці, якія з цягам часу змяняліся. Ёсць паадзінкавыя выпадкі, калі, ну, проста адбывалася замена, там, напрыклад, якой-небудзь зукійскай гаворкі на мову там красово-польскую такую і так далей. То бок, гэта вельмі важна усведамляць і разумець, што гэты працэс, ён не звязаны абсалютна з гэтымі сучаснымі нацыянальнымі межамі, які, напрыклад, для нас, для маіх артадоксаў, яны як бы, ну, фактычна не існуюць. Ось, як некаторыя людзі прыязджаюць там на нейкае там Беластоўшчыну, там, ой, памежныя слупы, ой, бацькаўшчына, там, якая бацькаўшчына, тут табе таварыш Сталін паставіў памежныя слупы, там твоя бацькаўшчына, гэта ж абсурд. Як бы, гэта не звязана з ніякай бацькаўшчынай, ні з чым, просто. Гэта, ну, такія штучныя сучасныя з'явы, якім не трэба надаваць надта вялікае значэнне. Дякую вялікі за такія разгорнутыя адказы. Значыць, наколькі я разумею, вось тое, што пан у другой частцы адказу выказаў, гэта і тлумачыць тое, чаму пан, з'яўляючыся такім як бы яскравым балтыстам, належыць да беларускіх нацыяналістычных арганізацыяў. Я так, в прынцыпу, гэта часткова тлумачыць, бо я кажу, што гісторыя, скажем, маіх палітычных поглядаў, яна, конечно, звязана в першую чаргу з тым, што я сапраўды спаведаў як бы беларускі нацыяналізм таксама вось такім чыстым выглядзе. Просто гэта звязана з такой гісторыяй пераасэнсавання некаторых яго падставовых як бы элементаў. То бок, по вызначэнні там кожны там беларускі нацыяналіст, ён не з'яўляецца ворагам, ён часткова для мяне застаецца аднадумцам, але, ну, цалкам падтрымліваць, так скажем, все, што яны прапануюць, я ўжо не магу, не хочу, ну, і гэта, в прынцыпу, не трэба. З іншага боку, я лічу, што павінна быць месца для пэўнага плюралізму ў межах там не рускага дыскурсу, скажем, умоўна кажучы, да? Вось. І я сабе добра адчуваю вось той якасці, якой я знаходжуся сёння. Напрыклад, вось калі трэба навязаць нейкія контакты там з літоўскім бокам, там я гэтым займаўся часта, там мы удзельнічалі, напрыклад, Дню незалежнасці Літвы, такім шэсці, з паходнямі. Вось. Але для мяне як бы все гэтыя контакты, яны існуюць незалежна ад арганізацый, нейкіх там нацыяналістаў, не нацыяналістаў і так далее. Я іх падтрымліваю увесь час і незалежна ад палітычнай нейкай кан'юнктуры. Канешне, я сутыкаюся з пэўнымі складанасцямі, бо, як вядома, адносіны сёння яны не на лепшым, скажем, зроўні знаходзяцца. Вось, так. Але, тым не менш, я ў гэтым сэнсе ў свой час стараўся зрабіць нейкі свой внёсак у палепшэнне гэтых адносінаў. Добра, то бок это як прыклад такой асабістай эвалюцыі інтэлектуальнай. Добра, Ян Александрович, дзякуй вялікі за такую даволі грунтоўную размову. Спадзяюся, яна будзе не апошняй. Дзякуем нашым слухачам і гледачам. Што магу вам, панове, сказаць? Выбірайце, які вобраз Літвы вам бліжэй, балцка-язычніцкі ці каталіцка-шляхецкі. Ну і чакаем на літоўскім легіёне. Всяго добрага.